Тетяна Дем'янова. Вірш «На яких би язицях розмови». На яких би язицях розмови при зустрічі сябри не вели. Мне милей белорусская мова, дивный скарб моей родной земли. Каб не ляснуться тваром об глебу, буду іншая мова вучить. Але ж наша не менее мне трэба, дзеля песні, што ў сэрца гучыць. Для выказвання шчырай любові да матулі радзімы маёй. Хай жыве беларуская мова, каб заўжды размаўлялі на ёй. Без яе аніяк немагчыма, без яе жабракі мы і голь. Гэта голас любімай айчыны, як да хлеба надзённага соль. Гэта ціхія спевы матулі, калыханкі ахоўніцы сноў і дзіцячыя лулі, агулі, самых першых ці гукаў, ці слоў, і маленькія кніжачкі казкі, што па літарах зведаў ты сам. І ласкавы адказ, калі ласка, што гаворыцца шчыра людзям. Добрай раніцы, свята, цудоўна, што ні слова, луна, ні душы. Беларусы народ памяркоўны, хоць і нехта назваў бульбашы. Наша мова бы чыстыя воды, што ў крыніцах нястомна журчаць. А ці ж гэта не наша свабода мовай продкаў сваіх размаўляць?